Хапону глыбокім сілавікі затрымалі як мінімум 3 мясцовых жыхароў за падпіску на гэтак званыя экстрэмісцкія рэсурсы. Вітаю, мяне завуць Настя Печанькова, і гэта выданне навіну на Белсаце. У неба над Мінскам падняліся верталёты і знішчальнікі. Праўда, жыхары сталіцы могуць быць спакойныя. Гэта ўсяго толькі чарговая рэпетыцыя параду да Дня незалежнасці. У парадзе возьмуць удзел расійскія пілатажныя групы, расійскія віцязі і стрыжы. Генеральныя рэпетыцыі на зямлі пройдуць у сталіцы яшчэ 29 чэрвеня і 1 ліпеня. Тады ў Мінску будуць перакрытыя вуліцы і праспекты. Польшча і краіны Балтыі маюць намер пабудаваць лінію абароны на мяжы з Беларусі і Расіі. У лісце да старшыні Еўразвязу адзначаецца, што праект накіраваны на абарону ад вайсковых і гібрыдных пагрозаў з боку Масквы. Пад гібрыднымі пагрозамі маецца на ўвазе пераправа мігрантаў праз мяжу, кібератакі, эканамічны ціск ды іншае. Кошт абарончай лініі ўздоўж 700-кіламетровай расійска-польска-беларускай мяжы ацэньваюць на 2,5 мільярды еўраў. Лідары Польшчы, Латвіі, Літвы і Эстоніі заклікаюць Еўразвяз да палітычнага і фінансавага падтрымання, бо праект на меркаванне ініцыятараў мусіць абараніць 450 мільёнаў чалавек, насельніцтва 27 краінаў чальцоў аб'яднання. Прапанову абмяркуюць на саміце ў Брусэлі. Старшыня дзяржаўнага мытнага камітэту Беларусі Владзімір Арлоўскі скіраваўся ў Брусэль. Мэтаю назвалі ўдзел у чарговай сесіі Рады сусветнай мытнай арганізацыі. Яна адкрываецца сёння. Аднак арганізацыя Белпол сцвярджае, што галоўнае заданне Владзіміра Арлоўскага ў Бельгіі лабіяваць аднаўленне працы пунктаў пропуску на межах Беларусі з Еўразвязам. Між тым, учора ў тым жа Брусэлі амбасадары краіны ў Еўразвязу прынцыпова ўзгаднілі новыя абмежавальныя захады супраць рэжыму Лукашэнкі. Удзельнікі пасяджэння канстатавалі, што Крэмль абыходзіць еўрапейскія санкцыі пераважна праз Беларусь. Гэтую шчыліну трэба тэрмінова закрыць. Еўракамісія апошнімі днямі распрацоўвала пакет санкцый у дачыненні Мінску, каб прывесці яго ў адпаведнасць з антырасійскімі захадамі. Зместу новага пакету пакуль не агучылі. Яго маюць зацвердзіць на саміце Еўразвязу ў Брусэлі сёння ці заўтра. Былы амбасадар Беларусі ў Нямецчыне Дзяніс Сідарэнка учыніў самагубства. Ён скукнуў са шматпавярховіку ў Мінску. Пра імаверныя прычыны ўчынку напісала выданне «Наша Ніва». Паводле крыніцы выдання па вяртанні з Нямецчыны Дзяніса Сідарэнку неаднаразова выклікалі на допыты ў камітэт дзяржаўнай бяспекі. Кажуць таксама аб правяранні праз паліграф. Імаверна, менавіта пільная ўвага сілавікоў і сталася прычыною трагедыі. Дыпламат памёр у нядзелю 23 чэрвеня, але Міністэрства замежных справаў сцісла паведаміла пра тое толькі учора. Дзяніс Сідарэнка быў амбасадарам Беларусі ў Нямецчыне з 2016 года. Сёлета ў сакавіку Лукашэнка вызваліў яго з пасады, а новай працы ў сваім ведамстве дыпламату не прапанавалі. Выданне падкрэслівае, што ўсіх кар'ерных дыпламатаў па вяртанні з Еўразвязу цяпер пільна вывучаюць спецслужбы. Паліне Шарэндзе-Панасюк прызначылі чарговую псіхалагічна-псіхіятрычную экспертызу. 3 папярэднія падобныя даследаванні давялі, што псіхічнае здароўе палітзняволенай у поўным парадку. Паліну Шарэнду-Панасюк чакалі на волі 21 траўня, але за 2 дні да заканчэння чарговага тэрміну зняволенай яе этапавалі ў СІЗА ў межах новай крымінальнай справы. Жанчыну абвінавацілі ў зацятым непадпарадкаванні адміністрацыі калоніі. Шарэнду-Панасюк двойчы абследавалі ў рэспубліканскім навукова-практычным цэнтры псіхічнага здароўя яшчэ ў 2021 годзе перад ейным першым судом. Рэжым западозрыў жанчыну ў псіхічным разладзе таксама пасля таго, як яна абвясціла пра жаданне адмовіцца ад беларускага грамадзянства. Яшчэ адна такая экспертыза адбылася ў следчым ізалятары. Ніякіх парушэнняў у Паліны Шарэнды-Панасюк псіхіятры не выявілі. Надзвычайнае здарэнне ў Буда-Кашалёве Гомельскай вобласці. Міліцыя мусіла страляць у парушальніка грамадскага парадку. Каля дзіцячай музычнай школы на вуліцы Чырвонаармейскай напярэдадні ў дзень мужчына паводзіў сябе неадэкватна, кідаўся з ножом на мінакоў. Міліцыянты аператыўна прыехалі на месца здарэння. Дети, убегайте! Мужчина, что случилось? Вы с ножом ходите, люди боятся. Парушальніка угаворвалі кінуць нож, але ён не паслухаўся і рушыў на сілавікоў. Тыя дзеялі паводле службовай інструкцыі. Я буду применять оружие, стой! Міліцыянты зрабілі папераджальны стрэл у паветра, потым стрэлілі па нагах нападніка. Дэбашыр, 62гадовы мясцовы жыхар, апынуўся ў шпіталі з раненнем правай нагі. Цяпер міліцыя высвятляе матывы ягонага ўчынку. Сілавікі Віцебшчыны будуць кругладзённа ахоўваць парадак падчас 11-га форуму рэгіёну Беларусі і Расіі. Гэтым разам ён пройдзе адначасова ў 3 гарадах – Витебску, Полоцку и Новополоцку. Объекты, связанные с проведением мероприятий, места проживания гостей, взяты под круглосуточную охрану.
Для обеспечения правопорядка предусмотрены мобильные группы быстрого реагирования. Перед канцэртам у амфітэатры неабходна будзе прайсці асабісты дагляд. Асаблівую увагу надаюць дарожнай бяспецы. ДАІ распрацавала і адсочвае маршруты руху удзельнікаў форуму. На 11-й форум рэгіёну Беларусі і Расіі чакаюцца больш за 400 удзельнікаў. Прыедуць прадстаўнікі 64 расійскіх рэгіёнаў. Будуць працаваць 9 секцыяў: прамысловасць, аграрны сектар, медыцына, адукацыя, навука і турызм. На Віцебшчыне зноў адмянілі міжнародны фестываль «Справа». Арганізатары адзначылі, што гэтак пастанавілі праз незалежныя ад іх прычыны. Гэта ўжо другі раз, калі лукашэнкаўскія ўлады перашкаджаюць зладзіць фестываль у Белай царкве. Апошняя справа адбылася ў 2022 годзе. Тады квіткі распрадаліся задоўга да пачатку імпрэзаў. Удзельнікам прапановвалі 5 пляцовак, на якіх можна было паглядзець тэатральныя пастаноўкі, узяць удзел у запісе падкасту, майстар-класах, публічных чытаннях і гэтак далей. Цяпер жа арганізатары запрашаюць на паўвыспу, каб пазнаёміцца з іншым праектам каманды – «Сад аркестра». Беларусы зноў даказалі, што яны нацыя, якая чытае. У ноч на 27 чэрвеня каля кнігарні ОС сабралася велічэзная чарга. Некаторыя з пакупнікоў былі ў піжамах. Прычына незвычайнай чаргі – распродаж кніжных бестселераў. Іх прадавалі са зніжкой 20–40%. Прычым тыя пакупнікі, хто прыйшоў у піжамах, атрымалі бонус – кнігу ў падарунак. На вуліцы Русіянова ў Мінску здарылася аварыя з удзелам матацыкліста. Яго даставілі ва ўстанову аховы здароўя для абследавання. Паводле папярэдняй інфармацыі, 28-гадовы кіроўца аўтамабіля «Хендай» выязджаў з двара на вуліцу Русіянова. Пры павароце налева сутыкнуўся з матацыклам. Дзяржаўтаінспекцыя высвятляе абставіны здарэння. Штолета звычайна павялічваецца колькасць аварый з удзелу двухколавага транспарту. Заўчора на Мінскім праспекце Пушкіна матацыклістка не справілася з кіраваннем і разбіла суседнія аўты. Мінская дзяржаўтаінспекцыя просіць усіх удзельнікаў дарожнага руху быць максімальна уважлівымі і ўзаемна ветлівымі на дарогах. Следчы камітэт Расіі заявіў пра другога загінулага ў выніку аварыі на чыгунцы ў Кумі. Днямі там сышоў з рэек цягнік. Паводле ведомства, пад адным з 9 вагонаў аператыўнай службы знайшлі цела мужчыны. Паводле апошніх звестак у цягніку падчас аварыі былі 195 асобаў і 20 работнікаў чыгункі. З іх 46 чалавек звярнуліся па медычную дапамогу. Сярод пацярпелых з цяжкімі траўмамі 14-гадовы падлетак, у дзяўчынцы зламаны хрыбетнік. Меркаваная прычына аварыі – падмыў чыгункі пасля вялікай колькасці ападку. Расійская чыгунка абяцае выплаціць грашовую кампенсацыю сваякам загінулых па 2 мільёны рублёў, пацярпелым ад 500 000 да 1 мільёна. Грузія святкуе гістарычны выхад сваю зборную ў плэй-офф чэмпіянату свету па футболе. Учора грузіны сенсацыйна перамаглі партугальцаў з лікам 2–0. Атмасфера вуліцы ў Тбілісі на вашых экранах. Тое, што адбываецца цяпер, гэта чараўніцтва. Мы ў шоку. Мне здаецца, што гэта сон. На гэтым я з вами развітваюся. Заахвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.